Усім прывітанне, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашукі. Мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі. Як мы вам і абяцалі, нарэшце пасля доўгага перапынка, але тым больш радасна бачыць, да нас завітаў палітычны аналітык Артём Шрайбман. Прывітанне, Артём. Добрый дзень, Зміцер. Калі хтосьці, можа быць, прапусціў і не бачыў апошнюю праграму «Часікі цікаюць», таму раю усім вярнуцца по часе, у часе трошку на один дзень, ну тым больш, што запіс захоўваецца, і паглядзець гэтую праграму, як і шэраг папярэдніх, таму што гэта тая праграма, якую, у прынцыпе, я пастаянна гляджу і вам раю. Падпісывайцеся, глядзіце, тым больш, што час ад часу Артём Шрайбман і іншыя удзельнікі гэтай праграмы узгадваюць Еўрарады і мяне асабіста, што мне прыемна чуць, да прыкладу, і ў апошняй праграме так супала, і можа нехта палічыць, што гэта у нас такая, ведаеце, кумаўство і карупцыя. Шрайбман узгадвае Лукашука, Лукашук запрашае Шрайбмана на эфір, але насамрэч гэта не так, так супала, мы дамаўляліся даўно. Тым не менш, дзякуй, Артём, за такую, так сказаць, узгадку. Дзякуй, што глядзіце, у нас там увогуле мы вельмі рады любым праглядам, бо зараз нас YouTube вельмі не ўзлюбіў. З якой нагоды? Не ведаем, нешта нам нагаварылі, відаць, гаварылі, да? Так, і нас вельмі дрэнна раздае новым гледачам. Таму усе лайкі, падпіскі і прагляды вельмі вітаюцца. Ну, у дадзеным выпадку я сапраўды-то ў такім раю падпісацца, тым больш, што калі спрацоўвае вось такі незразумелы алгарытм, калі не показывае, не подкидывае новыя там цікавыя праграмы, новыя выпуски, таму ў такім выпадку лепей падпісацца, каб адсочваць, аглядзець і слухаць ёсць што. Ёсць, конечно, свае там, можа быць, прэтэнзіі да меркаванняў, да падачы, да, як там вам кажуць, хіхіканняў вашых, да. Але тым не менш годная праграма і сапраўды. Так, Шрайбман не сваяк пры Германа. Не, Шрайбман не сваяк пры Германа. Гэры Дэвідсон, гэта вам адразу адказ. Артём, я пабачыў вашую... Вы ў сябе, дарэчы, у тэлеграм-канале, вот таксама яшчэ адна прапанова падпісацца на тэлеграм-канал Артёма Шрайбмана. Калі для вас гэта бяспечна? Калі для вас гэта бяспечна, таму што да, мы ўсе ведаем, што зараз усё так вот вельмі складана і рызыкоўна ў гэтым сэнсе падпісвацца і атрымліваць інфармацыю. Вы ізноўку скінулі спасылку на сваю артыкул, які напісалі на тэму будучага выбару, еўравыбару Беларусі, скажем так, настрояў у беларускім грамадстве. І гэта сапраўды вельмі важная тэма. Вы яе закраналі, здаецца, не ў гэтым, а ў папярэднім выпуску «Часікі цікаюць». Чаму сёння ўсё ж такі гэтую тэму, я не ведаю, абмяркоўваецца? Чаму яна выплыла зараз на нейкую на паверхню? Чаму нам пра гэта сёння гаварыць? Я думаю, што як бы запусціла гэтую тэму Святлана Ціхановская і ўвогуле яе як бы рух, дэмакратычныя сілы, якія прыслухоўваюцца да Святланы. І год таму, амаль што год таму яны на канферэнцыі, мне здаецца, у Варшаве прадэкларавалі тое, што беларускія дэмсілы лічаць прыярытэтам стратэгічным уступ у Еўрасаюз. І калі гэта адбылося, адразу гэта запусціла такі, ну, клубок дыскусій, але не толькі дыскусій. На пазіцыю дэмсіл арыентуюцца іх міжнародныя там донары, партнёры, суразмоўцы. Просто яны ствараюць канферэнцыі па гэтым пытанні, замаўляюць даследаванні па гэтым пытанні. Даследаванні выходзяць, канферэнцыі праходзяць, соцапытанкі праходзяць. Разумееце, гэта такі механізм, які сам сябе, можна сказаць, так корміць, так? І ў гэтым сэнсе тое, што я ось таксама выказваюся, бывае па гэтых пытаннях, гэта таксама рэха гэтай ініцыятывы дэмсілаў. Яны паставілі гэта на павестку абмеркавання, прынамсі, мабыць, не на павестку дня беларусаў у Беларусі, але на павестку абмеркавання. Была вялікая канферэнцыя ў Швецыі, часткова па гэтым пытанні некалькі тыдняў таму, мне здаецца. Таксама там гэта абмяркоўвалі з высокімі, у тым ліку з высокімі чыноўнікамі еўрапейскімі. І ну, цікава паглядзець, як сутыкаюцца погляды. Нехта кажа, што гэта просто, ну, будучыня, якая нам наканавана, еўраінтэграцыя. Некаторыя кажуць, што пра гэта проста заўчасна зараз размаўляць. Калі там жалезная заслона на мяжы вось просто зараз можа ўзнікнуць, так?
А некаторыя кажуць, што Беларусі ўвогуле не трэба Еўросаюз, еўраінтэграцыя. Мне здаецца, там у нашай там перадачы гадзінічных цікай таксама Рыгор Астапеня больш адстойвае прынцыпы больш нейтральнай Беларусі. Натуральна, што еўрапейская Беларусь сёння гэта пазіцыя меншасці ў Беларусі. Гэта бачна па ўсіх апытанках, якія немагчыма спісваць толькі на фобіі беларусаў, адказваць на пытанне. Таму пытанне, мне здаецца, даволі глыбокае, стратэгічнае, натуральна не самае актуальнае для беларусаў унутры Беларусі зараз, але як нейкі гарызонт яго цікава абмеркаваць, таму што яно закранае шмат іншых тэмаў. Якая будзе Расія, якія будуць адносіны Беларусі з Расіяй, якая ў Беларусі ідэнтычнасць увогуле. Мы такая заўсёды памежная дзяржава, ці мы ўсё ж такі прыналежым да нечага аднаго, да аднаго полюсу, так? І да якога полюсу, калі так. Я ўвогуле даволі так паслядоўна, мне здаецца, адстойваю тэзу пра тое, што не так важна, што лічыць беларускае грамадства па гэтым пытанні зараз, таму што гістарычна гэтыя погляды былі вельмі гнуткімі і былі перыяды ў гісторыі, калі больш беларусаў хацела далучацца да Еўрасаюзу, як бы зараз гэта не так дзіка не гучала, але такія перыяды ў гісторыі былі, сацыёлагі гэта фіксавалі. Натуральна, пасля 2014 году, пасля вельмі такой магутнай хвалі расійскай прапаганды, якая паследавала за Крымам, і потым асабліва пасля паўнамаштабнага ўварвання немагчыма чакаць, што гэтыя там настроі будуць такімі ж стабільнымі, але нішто не гістарычна не замінае гэтым настроем зноў вярнуцца да большасці ў падтрымку еўразвяза. І тут просто пытанне, як у гэтую кропку прайсці, што павінна для гэтага адбыцца, а што з таго, што адбываецца зараз, нам замінае прайсці ў кропку дамінуючых праеўрапейскіх настрояў у Беларусі. І я цалкам разумею, калі людзі у каментарах і не толькі пішуць, што якія зараз можна абмяркоўваць якую еўрапейскую інтэграцыю, калі там нават Украіна не можа туды паступіць, не гледзячы на ўсе тыя як бы ахвяры, якія яна прыносіць у тым ліку дзеля сваёй там еўрапеізацыі, дэмакратызацыі, незалежнасці. А пра якую там беларускую еўрапеізацыю можна размаўляць. Так, гэта даволі такое пакуль гіпотэтычнае абстрактнае пытанне, просто ніхто ж не замінае нават абмяркоўваць такія пытанні. Але тут узнікае некалькі такіх узвязаных пытанняў. Вожык Патрыёт піша: апытанкі гэта добра, але самы яскравы паказчык чэргі на мяжы. Я так разумею, што можна быць там нейтральна ці за Расію, ці яшчэ што-небудзь, але колькі людзей імкнуцца выехаць ці паехаць ці з'ездзіць. А Вожык Патрыёт не хоча палічыць людзей, якія без чэргаў на мяжы перасякаюць мяжу з Расіяй кожны дзень, лятаюць туды на штодзённых, бывае нават і па некалькі раз на дзён самалётах. Колькі беларусаў працуе ў Расіі, калі параўнаць гэта з працуючымі нават у Польшы. У гэта ўсё параўнаць Вожык Патрыёт не хоча. Ці магчыма параўнаць, колькі беларусаў у сітуацыі ўсё больш і больш цяжкага атрымання візаў еўрапейскіх, нават для студэнцкіх нейкіх праграм, аддаюць сваіх дзяцей у ВНУ Расіі. Так, а колькі беларускіх IT-кампаній пасля ізаляцыі пасля паўнамаштабнай вайны пераключыліся на расійскіх сваіх замоўшчыкаў новых, ці былі проданы ўвогуле, праданыя расійскаму бізнесу. Таму гэта ўсё такі толькі адзін, ведаеце, адзін факт з нашага жыцця, што так ёсць чэргі. І гэтых чэргаў было б менш, калі б усе памежныя пераходы працавалі, як яны маюць працаваць. Але ігнараваць той факт, што значная частка беларусаў застаецца ментальна, эканамічна арыентавана на Расію, это просто, мне здаецца, падманваць саміх сябе, і гэтая колькасць зараз не змяншаецца, расце. Калі працяг з іншага боку, з аднаго боку, вось вы кажаце, што можа быць сёння не варта асабліва там звяртаць увагу на настроі, у тым сэнсе, што настроі мяняюцца, і гэта зразумела. І ў сітуацыі, і што важна, што калі, прабачце, зміцер, што перапняю, але што важна, што калі мы размаўляем пра сілы і пра іх шансы увогуле ў гэтую сітуацыю неяк паўплываць, гэтае акно магчымасцяў адкроецца ўжо ў іншым рэгіёне з іншай Расіяй,
і з хутчэй за ўсё іншымі стаўленнем беларускага грамадства да Расіі. І таму тое, што зараз актуальна, тыя меркаванні грамадскія, якія актуальны зараз, проста яны па змаўчанні не будуць актуальны на момант, калі у Беларусі з'явіцца канкурэнтная палітыка зноў. Але маем сённяшні дзень і вось такія настроі ў беларускім грамадстве і такая пазіцыя дэмакратычных сілаў, якія з аднаго боку прытрымліваюцца сапраўды праеўрапейскіх настрояў, з другога боку ім і тое ж самае хочуць ад іх чуць, скажем так, заходнія партнёры. Ці не атрымліваецца такое несупадзенне, там, скажем, грамадства скажа: слухайте, ну вы нават у гэтым пытанні адарваліся і не разумееце нас, так. Да, таму мы вы ўвогуле не нашы тады лідары і не дэмакратычныя сілы. Частка грамадства, безумоўна, так і скажа і ўжо сказала, і гэта не новая праблема. Беларускія дэмсілы адарваліся ад большасці беларусаў па шмат якіх пытаннях. Гэта факт проста сацыялагічны, гэта пытанне санкцый, а гэта пытанне вось пра еўрапейскага выбару, гэта пытанне, дарэчы, беларускай адзінай дзяржаўнай. Гэта нават пытанне БЧБ. Ну і калі гэта пытанне гістарычнага наратыву, гэта пытанне зноў-такі саюзу з Расіяй. Калі вы да гэтага стосу пытання дадаеце яшчэ пытанне еўраінтэграцыі, мне здаецца, гэта не надта пагаршае электаральнае становішча дэмсілаў, асабліва ў сітуацыі, калі няма ніякай электаральнай канкурэнцыі, няма ніякай электаральнай кампаніі. Я думаю, што калі яна з'явіцца, у нас з'явяцца і дэмсілы, і дэмакратычныя палітыкі, якія будуць займаць і іншыя пазіцыі на гэтым спектры, і больш пра нейтральныя пазіцыі, і нейкія такія больш памяркоўныя, і нават, магчыма, з'явяцца палітыкі, ну не тое ж каб прарасійскія, але, так бы мовіць, больш лаяльныя да ідэі некага сумеснай інтэграцыі з Расіяй, так? І таксама прадэмакратычныя, як гэта было ў 2020 годзе. Таму проста зараз тое, што дэмакратычныя сілы рушылі амаль усе ў кірунку праеўрапейскім, празаходнім і так, праўкраінскім у сэнсе вайны, гэта проста натуральная эвалюцыя з-за таго, што я не бачу іх альтэрнатыўнага шляху, так, альтэрнатыўнага некага выбару, як сябе пазіцыянаваць інакш, бліжэй да мэйнстрымнага беларусу зараз. Таму што калі б яны арыентаваліся зараз на мэйнстрымнага беларусу, яны павінны былі б там сілы выступаць за нешта кшталту нейтралітэта, так, Беларусь ні ў чым не ўдзельнічае, мы нейтральныя, мы супраць санкцый, мы супраць перамогі Украіны любым коштам, мы вось за тое, каб вайна спынілася тут зараз, калі там Расія забірае сябе нейкай тэрыторыі, хай забірае. Ну, прабачце, але з такой пазіцыі, якая, паўтаруся, зараз па ўсіх апытанках, гэта альбо медыянная пазіцыя ў беларускім грамадстве, або пазіцыя большасці. А з такой пазіцыі дэмсілы не змаглі бы мабілізаваць сваё ядро прыхільнікаў, то бок тыя, хто зараз усё яшчэ сочыць за палітыкай, усё яшчэ камунікуе з дэмсіламі, усё яшчэ жыве ў дыяспоры, так, у пераважнай большасці. То бок апазіцыя дзеля такой усё больш эфемернай віртуальнай сувязі з большасцю згубіла б тых, хто яшчэ актыўны. Так? І гэта не тое, што апазіцыя можа сябе дазволіць у міжвыбарнай сітуацыі без палітычнай канкурэнцыі. Яны ўсё больш і больш арыентуюцца на тых, з кім у іх ёсць просто наўпроставая штодзённая сувязь са сваім ядром прыхільнікаў. І па-другое, гэта быў практычна, гэта зрабіла б немагчымым іх устойлівае існаванне на захадзе. Таму што, прабачце, калі вы амбівалентны па пытанні расійскай агрэсіі, як, на жаль, але немало беларусаў, так, амбівалентны па гэтым пытанні. Калі вы амбівалентны па гэтым пытанні, вы не можаце паспяхова будаваць з дэмакратычнымі краінамі адносіны. І тым больш з Украінай, так? Таму так, зараз інтарэсы арыентацыі на большасць, на медыяннага такога беларуса супярэчаць іншым інтарэсам тым сіл, якія ў іх прыярытэце. Ну, тым больш, што мне здаецца, што гэтая ніша занятая Лукашэнкам і яго атачэннем. Пэўным сэнсе так, калі мы кажам пра украінска-расійскую вайну, то да, так, у Лукашэнкі тут электаральная база па гэтым пытанні шырэй у Беларусі. Гэта надо шчыра сябе там прызнаваць, прынамсі зараз, пакуль Беларусь не ўдзельнічае ў вайне. А па іншых пытаннях я не думаю, што гэта так. Па іншых пытаннях Лукашенко тут не настолькі паспяхова можа гуляць з грамадскімі настроямі, але я не бачу тут асаблівага выбара ў пазіцыі. Просто мне цікава, якая альтэрнатыва, як бы яны мусілі б себе пазіцыянаваць, каб не згубіць сувязь з беларусамі па гэтым пытанні. Не казаць пра еўраінтэграцыю, напэўна, маглі б, але я не думаю, што яны кагосьці згубілі вось на гэтай прыпынку, так, вось яны, з імі ж ішоў чалавек, так я не ведаю, там,
прыхільнік бабарыкі нейкі так шоу з апазіцыяй до 2024 году дайшоў са Святланай Ціхановскай. А вось калі яна сказала не, вось тут я кажу пра 23-м годзе пра еўрапейскую інтэграцыю, вось тут ты мяне, Святлана, згубіла. Ну я просто не уяўляю сабе такую дэмаграфічна значную групу беларускага грамадства, тому што до 2023-2024 гадоў ужо дайшло толькі даволі такое актыўнае празаходняе ядро, ну, у пераважнай большасці. Ці не прыводзіць гэта, а можа прывяло ўжо да таго, што ну фактычна как бы падзел, пра які вот Коршунаў зараз у сваім даследаванні сказаў, ён ужо цалкам сфармаваўся, і лідары дэмсіл гэта прадстаўнікі інтарэсаў і абаронцы інтарэсаў беларусаў у эміграцыі. Ну і пра заходняй меншасці гэтай краіны. І я б сказаў, што беларусы, калі мы глядзім на гэта ядро, пра якое я кажу, гэта не толькі эміграцыя, гэта не толькі дыяспора. Дыяспора, дарэчы, таксама мы палітызацыю не мусім пераацэньваць, што паказалі выбары ў Коардынацыйную раду, так? І таму у Беларусі таксама шмат, ну, па пытанках гэта да 20%, можа нават больш па некаторых пытаннях людзей, якія выразна арыентаваны на захад, і для якіх менавіта праеўрапейскі выбар дэмакратычных сіл являецца слушным, так? І просто кінуць гэтых людзей і сказаць: не, вы там будьце не ведаю, з якімі-небудзь там радыкаламі кшталту Саннікава, мы тут будзем пытацца змагацца за нейкую сярэдзіну. Таксама было, мне здаецца, даволі дзіўна чакаць ад Ціханаўскай і іншых мейнстрымных беларускіх дэмсіл. Гэта і ёсць іх база падтрымкі зараз, так? У 20-м годзе? Не, у 20-м годзе база была шырэй. Зараз гэта іх база падтрымкі. Гэта просто прызнанне рэчаіснасці. Я просто кажу, што тое, пра што вы апісваеце, вось гэта звужэнне базы, яно ж таксама часовае, так? Мы кажам пра сітуацыю, якая склалася пасля такой выціскання апазіцыі ў палітычнае і геаграфічнае, нават такое, ну, гета, не гета, але ў эміграцыю, так? Калі ў Беларусь вяртаецца канкурэнтная палітыка, калі з'яўляецца надзея на тое, што можна палітычнай канкурэнцыяй змяніць уладу, адкрытай палітычнай электаральнай канкурэнцыі, я упэўніваю вас, што, па-першае, з'явяцца новыя бабарыкі, а можа і тыя самыя бабарыкі выйдуць з турмы, так? І паўдзельнічаюць у гэтым на вось гэтым больш такім памяркоўным, нейтральным, пра нейтральным поле, але пра дэмакратычным. І нават некаторыя з сённяшніх праеўрапейскіх, пра натаўскіх, пра украінскіх палітыкаў у такой сітуацыі могуць трошкі змадэраваць свае погляды. Сяржук піша: заўтра будзе магчымасць ісці ў Еўрасаюз і НАТО, і інертная большасць пагодзіцца, а еўрапейскі выбар правільны. Гэта зразумела. Ну, але вось ёсць пытанне ад гледача пад нікам эмітент. Тут, дарэчы, ключавая фраза была пра тое, калі будзе мажлівасць, бо па больш глыбінных сацыяльных даследаваннях сацыялагічных адзін з галоўных фактараў, які замінае беларусам, шмат якім беларусам выбіраць Еўрасаюз, не тое, што яны антыеўрапейскія ці там прарасійскія па сваіх поглядах, а тое, што гэта зараз не з'яўляецца і не выглядае рэальнай опцыяй. А нават у апытанках галасаваць за нерэальную опцыю, галасаваць за опцыю, якая можа быць небяспечнай для Беларусі, калі якая можа прывесці да расійскага ўварвання, ці да поўнай там анігіляцыі беларускай эканомікі, ну, многія людзі лічаць, што гэта проста глупства за гэта зараз галасаваць. Таму пакуль гэтая опцыя, гэтая магчымасць еўрапейскай інтэграцыі не стане больш дасягальнай у вачах беларусаў, не трэба чакаць, што большасць будзе за гэта. Ну вось вы ў сваім артыкуле адзначылі, што адна з прычынаў, чаму, можа быць, не выступаюць за вось гэтую еўраінтэграцыю, гэта страх таго, што немагчыма вось так узяць і саскачыць, умоўна кажучы, з кручка Расіі. Людзі самі кажуць гэта на фокус-групах. Што Расія так проста не адпомсціць, што гэта пагроза вайны, сілавога ўтрымання, што вот будзе так, як ва Ўкраіне. Але тады атрымліваецца, вот Віталий піша: а кто-нибудь объяснял белорусам плюсы и минусы Евросоюза? А вообще выбор есть? Если альтернатива Аркастан, то может все эти опытанки лесом. Я до того, что тыя люди, тыя частки, якія выступают за союз с Россией, яны пагрозы ад гэтага саюза не бачаць на фоне той же самой Украіны. Я думаю, тут трэба размаўляць з сацыолагамі, бо гэтае пытанне, я думаю, на фокус-групах гучаць, бо гэта пытанне для глыбінных інтэрв'ю і фокус-груп. Такое вельмі нелёгка зафіксаваць сацыялагічнымі апытанкамі, просто такімі колькаснымі. І я думаю, што такія пытанні гучалі.
магчыма там выскажу здагадку, што людзі адказваюць, калі яны абмяркоўваюць саюзы з Расіяй ці не з Расіяй, яны бачаць саюз з Расіяй як некую такую каляіну, у якой мы існуем, так, і выхад з якой будзе дарагім альбо немажлівым увогуле, немагчымым. І яны не думаюць, што яны, сыходзячы з саюза з Расіяй, яны б зменшылі пагрозы для свайго дабрабыту і для Беларусі ўвогуле. А зараз як бы мы ў саюзе з Расіяй існуем і жывецца неяк, так, у гэтым саюзе. Ось, я думаю, што тут просто ёсць у скептыкаў, ёсць просто страх у адносінах да невядомага, у адносінах да таго, што можа там адбыцца паўтор украінскага сцэнару, і людзі просто параўноўваюць з гэтым свой статус-кво, а не з перспектывамі таго, што Расія можа ў будучым неяк праглынуць ці яшчэ больш пазбавіць Беларусь суверэнітэту. Таму што гэта ўсё ж такі перспектыва такая будучая, якая, ну, я думаю, она не для ўсіх відавочна. Людзі думаюць, што напэўна, можна заўсёды працягваць сённяшняе статус-кво, што трэба проста гандлявацца, трэба проста вось так існаваць, як зараз, і гэта магчыма. А альтэрнатыва ў выглядзе некіх праеўрапейскіх, выразных праеўрапейскіх рухаў хутчэй за ўсё ўспрымаецца як выклік гэтаму статус-кво, што з'яўляецца рызыкай. Але, паўтаруся, тут вам было больш, неяк правільна паразмаўляць з сацыолагамі, якія робяць гэтыя глыбінныя даследаванні, гэтыя цэнтр новых ідэй, Філіп Беканаў, просто запрашаю. Тут ёсць такі выдатны сайт «Што думаюць беларусы», «Беларусь Полс», мне здаецца, і там просто і справаздача па глыбінных даследаваннях і па пытанках. Чытайце, паглыбляйцеся, там вельмі шмат адказаў на ваши пытанні. Таксама далучайцеся, подписывайте, открывайте сайт и глядзіце, читайте глыбінныя даследаванні, каб больш разумець тое, што адбываецца у беларускім грамадстве, як у самой Беларусі, так і за яе межамі. І яшчэ раз нагадаю усім подписываться на телеграм-канал гаспадара Шрайбмана і не забывацца про іх сумесны проект YouTube-канал «Гадзінічак цікае», дзе Артём Шрайбман, Рыгор Астапеня і Евгения Сугак. Вот Сугак памятаю, трэба вам позвать ее в эфир. Евгения забываю, так вот поэтому Евгения, трэба нам придумать тему и организовать эфир. Таму вот тым, хто хоча ўбачыць Евгению Сугак у нас у эфиры, подписывайтесь на YouTube канал Еврорадио, калі для вас это бяспечна. Шпаркі Вожык піша: у мяне знаёмы былы палітвязень, паехаў у Расію працаваць, бо тут жыцця не даюць, а за мяжу не можа ці не хоча з'язджаць, але ён не за Расію і не за дзядоў. Ну вот сапраўды ёсць такія сітуацыі, калі супраць Расіі, але вымушаны туды ехаць. Колькі людзей прынцыпова сышлі там з беларускіх нейкіх прафесій, прадпрыемстваў і там ці атрымалі забарону на прафесію Беларусі і пашлі работаць у Расію. Ёсць такія адвакаты, там вядоўцы мерапрыемстваў і артысты. Ну, это даволі распаўсюджана, не ведаю, наколькі распаўсюджаная, але не адзінкавая гісторыя. Так, вот дарэчы, вось гэта таксама факт, ну, нюанс, скажем так, абмяркоўвалі. Той самы, дарэчы, студэнтаў. Я ведаю студэнтаў, якіх былі адлічаны за Беларусі за палітычнага актывізму, і яны змаглі як бы працягнуць сваю вучобу ў Расіі, не ў Беларусі. Таксама цікава. Ну, ёсць, таму што, бачыш, Артём, я прыгадваю гэтую гісторыю 20-х гадоў маршаў пратэсту, калі я падыходзіў да людзей, якія стаялі з моладзь, не ўся, безумоўна, невялікая частка, але былі такія выпадкі, калі вот стаіць чалавек, маладзён з чырвона-белым сцягам у руках, і яго тэзіс такой: я супраць Лукашэнкі, я за дэмакратычныя празрыстыя выбары, але вот с ваша беларуская мова і вот ваша вот это вот ща вот эта беларусізацыя, не лезьте вы ко мне, я вообще за Россию. Яшчэ одна тэма, так. Да, таму тут розныя бываюць. Артём, ці не лічыце вы, што агітацыя Ціханаўскай выдаваць візы вымывае пратэсны патэнцыял з краіны? Вось такі дзіўны погляд. Не, цікавы погляд. Этот погляд, з якім прыходзіцца дыскутаваць вельмі часта, калі абмяркоўваеш там нейкія падобныя пытанні з замежнікамі, замежнымі дыпламатамі, ці мусяць яны дапамагаць з'ехаць як мага большай колькасці беларусаў, так?
якія хочуць з'ехаць, не якім нешта пагражае, якія просто хочуць з'ехаць, так, бо пра гуманітарны як бы калідор тут пытанняў няма. Калі людзі ў небяспецы, яны там мусяць мець права выехаць, але вось просто людзі, якія хочуць змяніць месца жыхарства, таму што ў Беларусі безнадзейна, ці мусіць захад ім дапамагаць у гэтым, так, ці дам сілы. Цікавае пытанне філасофскае, тут залежыць толькі ад таго, якую як бы філасофію дабрадзейнасці і ўвогуле добра мы бярэм на ўзбраенне. Мы мыслім катэгорыямі інтарэсаў асобы ці інтарэсаў супольнасці. Я чалавек даволі ліберальны поглядаў, я прызвычаюся глядзець на тое, што ёсць зло, што ёсць добро з пункту гледжання інтарэсаў асобы. І я лічу, што калі сям'я ці чалавек хочуць там, каб ім было лепей, то казаць ім не, вы павінны заставацца там, дзе вам горш, дзеля таго, каб усёй суполцы беларускай нацыі, беларускай грамадзе стратэгічна стала лепш з-за таго, што вы будзеце там і будзеце ствараць як бы прэсінг на беларускую ўладу сваім існаваннем, так, сваёй колькасцю. Мне падаецца, гэта даволі такім калектывісцкім і мяжуючым з цынізмам поглядам на рэчаіснасць. Усё ж такі ёсць асабісты выбар, ёсць у людзей права абіраць як бы свой шлях у жыцці і навязваць людзям нейкія калектывісцкія каштоўнасці, якія мы лічым важнымі, так. Асабліва, калі мы гэта кажам з-за межы, то ўвогуле іншы ўзровень. Ну, мне просто гэта падаецца недарэчным. Мне даецца, што чалавек мае выбар і просто запіхваць людзей супраць іх волі, там, зачыняць іх у межах краіны, у якой яны не хочуць больш жыць. Мне невідавочна, дзеля каго мы гэта робім, дзеля каго персанальна. Мне могуць сказаць, там, дзеля будучыня в Беларусі, ну, так Беларусь складаецца з беларусаў. І калі мы гэтым канкрэтным людзям кажам, што не, вы мусіце ось там трошки пазмагацца, пажыць у некай, не ведаю, у беднасці ці ў пакутах дзеля таго, каб потым стала лепей. Не ведаю, у каго ёсць маральнае права гэтак казаць. Нават, мне здаецца, у нейкіх волатаў беларушчыны, якія там усё жыццё паклалі на гэта, няма такога маральнага права, таму што гэта іх асабісты выбар, таксама быў так жыць. Гэта іх асабісты выбар не накладае абавязкаў на іншых беларусаў. Ну, тым больш, што калі канкрэтна гэтая заслона жалезная лясне і закрыецца, калі не будзе магчымасці паехаць, калі там будзе пастаянная толькі прапаганда лукашэнкаўская, а пры жаданні выехаць будзе маршрут толькі ў Расію, а там табе прапаганда пуцінская, то што мы атрымаем? Да, таксама перафарматаванне. Яшчэ адно пытанне, так, што мы не ўтрымаем гэтых людзей бясконца у там калысцы наших поглядаў, конечно. Таксама гэта яшчэ одно пытанне. Я бачу, пра што стратэгічна кажа гэта чалавек. Калі ўсе з'едуць, то канешне, ну да, то есть хто будзе рабіць перамены ў Беларусі? Гэта відавочна, але ну гэта такое вельмі калектывісцкае у гэтым сэнсе савецкі падыход да пытання. Камуністычна такі фашыстоўскі трохі, так, таму што мы хочам падпарадкаваць канкрэтны персанальны лёс канкрэтнага чалавека ці сям'і больш глобальным калектывісцкім нацыянальным каштоўнасцям. Я не магу так як бы так рабіць. Я не лічу, што я ці нехта іншы асабіста мае такое право. Ну да, тут конкретно таким большевизмом, коммунизмом пахивает, что там типа неважно особо, важно мэта, да. Не один раз прогучало слово про іншую Россию, и тут уже узгадаем одного з ваших любимых героев Ивана Кравцова. И ваших, мне здаецца. И наших, да. Які вот як бы выступая супраць гэтага, бо это небяспечна, ну прынамсі такая аргументацыя. Ваше бачанне, вот іншая Россия гэта як і што? І наколькі гэта магчыма сама? Ну, у кантэксце, пра які мы кажам, ёсць некалькі іншых Расіяў. Ёсць іншая Расія, якая Расія дэмакратычная, нармальная, прадказальная, як бы прагрэсуючая. Расія, якая прагрэсуе ў такім праеўрапейскім кірунку. Я не магу сказаць, што гэта, ну, увогуле ніколі немагчыма. Імперыі, шмат якія імперыі ў Еўропе, у свеце пераадолелі свае імперскія праблемы.
яны хутчэй часцей за ўсё яны для гэтага мусілі прайграць адну ці нават не адну вайны, так, Францыя ў Алжыры, там Брытанія іншым шляхам згубіла свае калоніі, так, раней за яе там Галандыя, Швецыя была такой еўрапейскай даволі агрэсіўнай краінай у там пачатку 18 стагоддзя. Не, прайграла Расія, прайграла і згубіла гэты імперскі свой пыл, так, і стала нармальнай краінай. Я думаю, што я наколькі ведаю, што сёння там тыя ж шведы, яны дзякуюць паразе ў расійска-шведскай паўночнай вайне там 300 гадоў таму, бо гэта іх паставіла на шлях да пабудовы нармальнай нацыянальнай еўрапейскай дзяржавы, адной з самых успехавых сёння ў Еўропе. Таму мы не можам казаць, што расіяне ці рускія нейкія генетычна нездольныя, нездатныя да дэмакратыі людзі. Не, я ў гэта не веру. Я не веру ў такія ментальныя лёсы некі пэўных народаў, так, і лепшыя прыклады гэта тое, што там карэйцы падзеленыя на просто рандомна падзеленыя на два народа, яны як бы сталі двумя рознымі народамі, так, тое ж самае было з немцамі у там часы камуністычныя. І таму я думаю, што расіяне могуць пабудаваць нармальную паспяховую дзяржаву, хутчэй за ўсё гэта будзе там дзяржава больш федэратыўная, каб не так шмат канцэнтрацыі было у цэнтры, што таксама стымулюе пабудаванне аўтарытарнай і такой імперскай краіны, імперскай мадэлі, ардынскай мадэлі, як кажа Барыс Акунін. Але тут як бы праблема ў тым, што, мне здаецца, гэта настолькі доўгі працэс, які нас чакае у руху гэты бок. І настолькі няшмат было прэцэдэнтаў у новай гісторыі 20-21 стагоддзя, калі б Расія на гэты шлях устойліва стала хаця б на некалькі год. Яна заўсёды з яго збіваецца, так, з гэтага шляху. Што ў мяне не шмат надзею на тое, што ў маім жыцці Расія устойліва стане на гэты шлях. І таму мне здаецца, больш рэалістычна мусім размаўляць пра іншыя варыянты іншых Расій. Яшчэ адзін варыянт іншай Расіі — это Расія слабая. Расія не абавязкова дэмакратычная, там ліберальна-дэмакратычная, а Расія такая, якая нясе менш пагрозаў для сваіх суседзей. Расія ў крызісе, так, Расія, якая можа мець аўтарытарную, але не экспансійную ўладу, аўтарытарную, але заклапочаную праблемамі ўнутры краіны. Па сутнасці рэжым там Барыса Ельцына позніх 90-х таксама быў даволі аўтарытарным, ці вельмі меў выразныя аўтарытарныя схільнасці. Ён дакладна меў аўтарытарную канстытуцыю, ён разагнаў танкамі парламент яшчэ ў 93-м годзе. Ён не сфальсікаваў, але вельмі так нечэсна правёў выбары 96-го года, ён быў алігархічны, канцэнтрацыя ўлады ў цэнтры была проста аграменная, так, але гэты рэжым не быў экспансійным. І таму, калі мы глядзім на гэту сітуацыю з пункту гледжання інтарэсаў Беларусі, з пункту гледжання інтарэсаў іншых суседзяў, невялікіх суседзяў Расіі, для нас, натуральна, лепшая гэта Расія Ельцына, чым Расія Пуціна. Так, і вось калі мы кажам пра гэтыя альтэрнатывы, там Расія позняга Ельцына, та і нават ранняга Ельцына, то, канешне, мне здаецца, што іншая Расія магчыма, іншая Расія была, яна існавала не толькі пры Ельцыне, яна была і пры Гарбачове, там Савецкі Саюз быў іншым, чым ён быў там пры Сталіне ці пры Брэжневе. Яна такой была ў кароткі перыяд у 17-м годзе паміж рэвалюцыямі, так? То бок чыста гістарычна мы можам сябе ўявіць Расію, якая часова аслабляецца уласнымі ж дзеяннямі, як зараз гэта адбываецца ў вайне. Ось такую іншую Расію я цалкам веру не проста пры нашым жыцці, але нават цягам дзесяцігоддзя. І гэта наш шанец. Вось сапраўды по поводу з нагоды першай Расіі незгодныя фактычна ўсе нашыя гледачы. Эмілія сфармулявала агульны такі агульнае стаўленне да такой дэмакратычнай Расіі. Дэмакратычная РФ смешнае словазлучэнне. Я спадзяюся, я думаю, што аднойчы яна перастане быць смешным словазлучэннем. Калі менавіта яна стане федэрацыя. Гэта адзін з вельмі важных такіх падмуркаў дэмакратычнасці гэтай вялікай краіны. Бо інакш я просто не уяўляю, як сканцэнтруючы такую вялікую геаграфічна, ведаеце, падаўляючую ўсё ўладу ў адным горадзе, у Маскве, можна
пры гэтым пабудаваць яе дэмакратычна. Але я не, ведаеце, ні географ, ні палітычны географ, я не ведаю, магчыма, ёсць такія прыклады. Я просто іх не бачу. Я бачу, што ўсе вялікія краіны таго кшталту, як США, Германія, Індыя, каб быць дэмакратыямі, яны з'яўляюцца федэрацыямі. Што самае цікавае ў гэтай сітуацыі, што Кітай, які, дарэчы, вельмі унітарны і падаўляе там народнасці, кшталту уйгураў, ну, ён не выпадкова такі дэспатычны. Вот я ж кажу, самае цікавае, што Расія, якая нібыта федэрацыя, патрабуе ад Украіны, каб яна стала таксама федэратыўнай краінай. Я думаю, гэта ўжо патрабаванне мінулага. Мінулага, но да таго, што сама хоць і называецца федэрацыяй, але ёй не з'яўляецца. Вот можа сабе такія патрабаванні вылучыць. Я б хацеў яшчэ закрануць тэму, две тэмы ўжо сучасныя, такія нас датычныя дэмакратычных сілаў. Гэта сітуацыя з Коордынацыйнай радай, як яна вам бачыцца. Што там на ваш погляд сёння адбываецца? Гэта сапраўды спроба аўтакрата латушкі захапіць уладу, ці што гэта? Ну, там, наколькі я разумею, я не разумею, якой колькасці нават нашых гледачоў яшчэ цікавыя гэтыя спрэчкі. Я нават не упомнены, што я ведаю ўсе апошнія навіны, таму што цяжка сачыць за гэтым працэсам. Я так разумею, што зараз вастрыня гэтых спрэчак неяк спала, бо яны абмяркоўваюць новы рэгламент. Так, ну гэта пра талкаванне рэгламенту, пра разуменне таго, як можна змяніць стары рэгламент, у якім парадку. Так, я думаю, усе больш-менш разумеюць, што яго будуць змяняць і што яго мусілі змяніць, таму што там ёсць некаторыя рэчы, пра якія справядліва Павел Латушка сказаў, там кшталту савета фракцыі. І ў гэты савет фракцыі могуць уваходзіць толькі фракцыі, якія маюць больш там за 9 ці за 10 чалавек. І гэта значыць, што з новага склікання гэта толькі две фракцыі. Не можа кіравацца орган саветам з двух фракцый. Так? Тым больш яны знаходзяцца, фракцыя Егорова Прокоп'ева і фракцыя Латушкі, яны знаходзяцца, і спісы яны знаходзяцца там па розныя бакі барыкад. Таму, натуральна, гэты рэгламент мусіць быў зменены, але пытанне ў стылі, як мы яго мяняем, так як яны яго мяняюць, ці можа гэта зрабіць проста арыфметычная большасць, трэба паважаць правілы таго мінулага рэгламенту і таму зрабіць гэта 2/3. Ведаеце, працэдурныя спрэчкі, якія проста дэманструюць тое, што нават дэмакратычнай частцы нашага палітычнага эстэблішменту, а яшчэ трэба працаваць над культурай і этыкай палітычнага ўзаемадзеяння, таму што мы бачым, мне здаецца, з абодвух бакоў, такія трошкі, яны дзіцячыя па сваім маштабе, таму што гэта такая, ведаеце, барацьба ў пясочніцы трошкі, але яны прынцыповыя па сваіх падыходах рознагалоссі, так, і тое, што, канешне, там кааліцыя большасці хоча змяніць гэты рэгламент, проста не зважаючы на тое, што там напісана пра 2/3, і проста такім букваедствам займаюцца, калі кажуць, што не, мы не змяняем статут, мы яго прыпыняем. І вось для прыпынення нам не патрэбныя 2/3. Гэта, канешне, такое. Такім стылі аперуе беларуская ўлада, канешне. Але калі іншая група, апазіцыя, так бы мовіць, фетышызуе нейкія правілы кшталту нельга быць сябром кабінета і КС адначасова, бо гэта парушае падзяленне ўлады. Якое ўлады? Якое падзяленне? Пра што мы кажам? У вас улады ніякай няма. Які можа быць тут канфлікт інтарэсаў, калі у всех адзіны інтарэс? Так? Тут не павінна быць барацьбы ўнутранай. Мне здаецца, так, у дэмакратычных сілах, у якіх ёсць агульны вораг і нават не адзін. І казаць, што тут павінны быць нейкія, што варта Ціхановскую, якая і так год за годам губляе сваю магчымасць неяк уплываць на сітуацыю ў краіне, трэба неяк яшчэ ее падарваць, яе магчымасць гэта рабіць за кошт таго, што КС будзе тотальна аддзелены ад кабінету, щоб там не было перасячэнняў нават, што ні адзін чалавек не можа быць і там. Гэта логіка для мяне таксама незразумела. Я не ведаю, як можна будаваць нармалёвае падзел улады ў сітуацыі адсутнасці ўлады. Для мяне гэта парадокс. І я таксама не разумею, як там тое, што Латушка ці Коўшык, 2 чалавекі з кабінета былі б у КС, падрывала магчымасць КС нешта рабіць і нешта патрабаваць ад кабінета. Бо мне апошні раз, калі я чуў, у КС было 80 чалавек, а не
3. Так, і калі 2 з іх у кабінеце, гэта не азначае, што астатнія 78 мусяць падпарадкоўвацца гэтым 2 ці неяк сябе інакш там дысцыплінавана весці. Таму гэтыя ўсе спрэчкі яны з аднаго боку як бы цікавыя, ну так бы канцэптуальна, калі на гэта глядзець, так ну вось цікавая такая выпрацоўваецца культура палітычная, але калі ты просто глядзіш, на што людзі губляюць свой час і наш час і эфірны час, ваш эфірны час, ну не ведаю, бывае хочацца так пасмяяцца, паплакаць, ведаеце, там спытаць іх, чым вы, дарослыя людзі, займаецесь, у вас там што працы няма, ну то есть вот такія процілеглыя эмоцыі гэта все выклікае, я мушу шчыра прызнацца, бо ну гэта але калі глядзець на гэта як на працэс, гэта ўсё ж таки на карысць вот нейкай такой вот гісторыя росту это будзе ці што вот такого. Гэта напэўна было б на карысць, калі это дакладна было б на карысць, калі гэтыя людзі дзелілі б нейкі рэальны палітычны рэсурс, так? Калі б у гэтых органаў была нейкая рэальная вага. Вось, калі б мы разважалі пра тое, што ад таго, наколькі паспяховым будзе будаўніцтва КС, нешта залежала. Я думаю, гэта практыкаванне вельмі каштоўнае для людзей унутры практыкавання. Так, вот тыя, хто займаюцца ў гэтай там у гэтай сілоўні, ці як сказаць, трэнажорным зале, так, у гэтай сілоўні для іх гэта вельмі каштоўна, так, яны атрымоўваюць вельмі важны камунікацыйны досвед. Але іх там 80. Для ўсіх астатніх вакол гэта як бы карысць гэтага для мяне невідавочна. І менавіта таму я заўсёды з'яўляўся такім вельмі скептычным чалавекам, хоць я і галасаваў на гэтых выбарах і прызываў іншых галасаваць, але гледзячы на это такім поглядам знешняга назіральніка, я не бачу, як гэта ўплывае на траекторыю развіцця Беларусі. І таму, напрыклад, калі я, не ведаю, пішу нейкія там паперы ці проста каментары, артыкулы з парадамі захаду, у мяне там амаль няма дэмсілаў у гэтай карцінкі, так? Таму што я не разумею, як вось гэтыя пертурбацыі ўплываюць на будучую дэмакратызацыю Беларусі. То бок гэта карыснае практыкаванне для ўдзельнікаў, даволі такое, ну, не пустое, але вельмі блізкае да пустога для нас з вами. Вось адказ атрымаў міжволі шпаркі вожак, які пытаўся, ці галасаваў на выбарах у Коордынацыйную раду Артём. Галасаваў, вось, чуеце? Дарэчы, Артём, вельмі цікава парады, вот пра якія зараз сказалі, захаду. Колькі там часу таму, з полгода там ужо, там ці больш. Да, мы там гэта абмяркоўвалі, з таго часу нешта змянілася, можа, нейкія новыя парады захаду. Не, ну там у меня такія былі парады, калі вы памятаеце, я напісаў гэтую паперу на Карнегі даволі даўгую, і там парады былі такія вельмі абстрактныя, стратэгічныя, і ўвогуле вся філасофія маёй паперы была ў тым, што трэба адысці ад кароткатэрміновага падыходу да Беларусі, і што трэба працаваць на тое, каб стварыць больш прадпасылак, так, каб будучая Беларусь, перадумоваў, каб будучая Беларусь пайшла па правільным шляху, калі такое акно адкрыецца, так, то трэба працаваць, ну, калі спрашаць на будучыню зараз. Ужо зараз можна шмат што рабіць, каб павялічыць верагоднасць, што Беларусь у сітуацыі большай рэгіянальнай геапалітычнай валатыльнасці пойдзе па правільным шляху. І таму наша сітуацыя не змянілася за гэтыя там паўгады, 5 месяцаў, і таму мои парады не змяніліся, але ну па нейкіх накірунках заходнія краіны рухаюцца самі без мяне у гэтым кірунку, ну, у правільным кірунку. Мне там то, што робіцца з санкцыямі і дыскусіі вакол санкцый на захадзе, мне ў цэлым падабаецца, таму што яны абмяркоўваюць, прынамсі, з пункту гледжання, як зачыняць нейкія дзіркі, як накладваць другасныя санкцыі. Гэта дыскусія ідзе, яна і прымаюцца акты, там Еўросаюз за гэты час забараніў, вёў крымінальную адказнасць за парушэнне санкцый. Зараз ён даў год краінам-чальцам Еўросаюза, каб увесці ў іх крымінальныя кодексы, крымінальную адказнасць за парушэнне санкцый. Гэта можа прывесці да таго, што абыходзіць санкцыі Расіі і беларускаму рэжыму стане цяжэй, даражэй, а кожны як бы рубль, даляр і юань, якія яны марнуюць на абыход санкцый, гэта рубль, які яны не трацяць на забойства украінцаў. Таму у гэтым сэнсе дыскусія ідзе ў той бок, якім як бы я таксама, і не толькі я, пра які казаў, а па іншых накірунках прагрэсу не адбываецца. Я вось трошкі павандраваў так па гэтых сталіцах, якім я даю парады,
Я бачу, што там, напрыклад, з ідэяй прызначыць спецдакладчыкаў альбо спецпрадстаўнікоў па Беларусі, якую я таксама вылучаў даволі давно, дарэчы, яшчэ некалькі гадоў таму мы з Паўлам Слюнькінам пісалі пра гэта ў 21 годзе у нашай сумеснай паперы. Гэта мне не здаецца, што гэтая парада прыбліжаецца да выканання, таму што я пачуў такую цікавы аргумент, што калі заходнія краіны, заходнія там урады прызначаюць асобных чыноўнікаў па Беларусі у сваіх там МЗС, напрыклад, гэта можа паставіць пад пагрозу іх дыпламатычную прысутнасць у Мінску, а яны ёй яшчэ даражаць. То бок гэта тое, што беларуская ўлада ўспрымае варожа, а яны не хочуць да гэтага даводзіць, каб ім там выкінулі іх амбасады. Ну, цікавы аргумент. Я пра гэта не падумаў нават, калі вылучаў гэтую прапанову. Але шэраг краін... Шэраг гэта зрабілі тым, каму менш што ёсць губляць. Так? Альбо тыя, каго Лукашенко давёў да гэтай рысы, так як з Украінай, напрыклад. Так? Калі спадар Кізім амбасадар стаў амбасадарам, калі гэта спрашчаць па дэмакратычных сілах. Так? Гэта проста вынік крызісу ў адносінах. Але ёсць краіны, і нават блокі, як Еўрасаюз, якія пакуль лічаць, што ёсць больш плюсаў ад існавання сваіх дыпмісій у краіне і не хочуць ставіць яе рызыкаваць гэтым. Я не ўпэўнены, што гэта заўсёды звязана. Я думаю, што можна было б пабудаваць гэтае прызначэнне асаблівага чыноўніка па Беларусі больш дыпламатычна і не ставіць пад пагрозу сваю дыпламатычную прысутнасць у Беларусі. Але яны так не лічаць. Прынамсі, тыя, з кім я камунікаваў у некаторых заходніх сталіцах. Таму я не думаю, што мы стаім на парозе таго, каб яны прызначылі такіх спецдакладчыкаў, спецпрадстаўнікоў, бо яшчэ важна разумець, наколькі непрыярытэтнае зараз пытанне Беларусі. Это самы галоўны чыннік пасіўнасці ці рэакцыйнасці захаду. Тое, што Беларусь не з'яўляецца і ўсё менш з'яўляецца прыярытэтам і ўсё менш з'яўляецца краінай, у выпадку якой захад верыць у свае ўласныя магчымасці. Яны проста ўсё менш і менш думаюць, што яны могуць на нешта паўплываць, улічваючы, наколькі Расія кантралюе проста палітыку беларускіх уладаў. Калі мы кажам вось у дадзеным выпадку пра доўгатэрміновыя нейкія дзеянні, працэсы, якія бы потым Беларусь прыцягнулі, і тут маем сітуацыю, возьмем канкрэтна польскую, са скарачэннем колькасці віз, якія зараз выдаюцца, прычым усіх віз, і працоўных, і гуманітарных, і шэнген-віз, і заявы Туска наконт магчымага закрыцця поўнага... Это быў Сікорскі. Ой, Сікорскага, да, выбачаюся. Закрыцця поўнага пагранпераходаў. Размова-то ідзе не праз там закрыццё цалкам, і што мы грузаперевозкі чыгункай спынім, а размова-то ідзе пра пасажырскія перавозкі. Калі ён кажа пра пункты пропуску, так, а не пра адзін, то напэўна ён кажа і пра грузавыя, таму што для пасажыраў застаўся толькі адзін. Так, калі ён кажа пра закрыццё астатніх усіх, так, то гэта мусіць уключаць у сябе і таксама грузавыя. Напэўна, я ж не магу ў галаву яму залезці, але прынамсі ёсць там некалькі, адзін чыгуначны ў Брузгах, адзін для грузавікоў пад Брэстам і пад Брэстам для людзей. Я не ведаю, магчыма, есть яшчэ чыгуначны пад Брэстам, я не цікавіўся, але... Здаецца, ёсць, але тут мы пра перспектыву эту. Слухайце, гэта, натуральна, гэта наступства дзеянняў беларускага боку, просто забойства, такое расцягнутае па часе забойства гэтага жаўнера з польскага боку, так, які быў спачатку паранены, потым памёр у шпіталю, эскалацыя міграцыйнага крызісу, якая адбылася ў маі. Дарэчы, у чэрвені міграцыйны крызіс пайшоў на спад. Калі мы паглядзім статыстыку, і нават на польскай мяжы, прыблізна з сярэдзіны мая пачаўся даволі такі паслядоўнае падзенне колькасці спробаў штурмаваць гэтую граніцу, нелегальна перасекчы. І вось на апошнім тыдні зараз увогуле там такі рэзкі абвал. Напэўна, польскія пагрозы на кагосьці дзейнічаюць, так? І Геннадзь Коршунаў у сваім тэлеграм-канале асочвае гэта даволі так пільна. Я зараз напісаў, я чаму спазніўся на эфір, пісаў калонку для люстэрка на гэтую тэму, таму зараз, можа, яна ўжо выйшла, можа, выйдзе праз гадзінку, таму чытайце. Але калі казаць пра логіку гэтага працэса, у Польшы і ў краінах Балты ён не толькі падмацоўваецца і выклікаецца дзеяннямі Мінска. Тут ёсць унутраная дынаміка, так? Мы жывём у часы вайны.
часы вайны гэта азначае логіка мілітарызацыі і якія называюць даследчыкі секюрытызацыі усіх вырашэння ўсіх пытанняў. Так вы на ўсё глядзіце праз прызму бяспекі. У такой сітуацыі палітыкі, якія б казалі пра адкрытасць, палітыкі, якія б казалі пра перавагі таго, каб больш візаў выдаваць, больш пагранпераходаў, памежных пераходаў адчыніць, такія палітыкі маргіналізаваныя, такія погляды маргіналізаваныя, бо вайна ідзе. А як бы палітыкі хардлайнеры, палітыкі, якія выступаюць за больш зачыненыя межы, большую жорсткасць да міграцыйных плыняў, да ввогуле мабільнасці, менш візаў, такія палітыкі яны як бы на кані, таму што такія часы, такія краіны. Мы маем як бы справу з самымі жорсткімі краінамі з пункту гледжання інтарэсаў бяспекі ў Еўропе. Так? Краіны Балтыі і Польша, суседкі Беларусі, гэта краіны, якія заўсёды ва ўсіх унутрыеўрапейскіх дэбатах былі вось менавіта з гэтага такога жорсткага боку гэтых дыскусій, за больш абмежаванняў. І разлічваць, што можна эскалацыяй прымусіць гэтых людзей да большай гнуткасці ці большай мяккасці, ну гэта наіўна. Гэта можа іх прымусіць толькі да больш жорсткіх, нават бывае, што папулістках і не звязаных з рэальнай праблемай захадаў, як у гэтым выпадку. Я лічу, што Сікорскі, ну, гэта даволі такая папулісцкая заява, якая не мае дачынення да сапраўднай праблемы, таму што мігранты, якія штурмуюць беларуска-польскую мяжу, робяць гэта не на памежных пераходах, а яны робяць гэта ў лесе. Да? І таго, што вы людзям забароніце ездзіць, гэты лес, ён як бы не знікне. Так? І магчымасць штурмаваць гэты лес таксама не знікне. Я думаю, гэта такая змешаная такая... Тут змешаны такі сэнс. З аднаго боку, гэта ўнутрапалітычная гульня, Сікорскі сябе пазіцыянуе як такая абаронца інтарэсаў Польшы і палякаў і польскай бяспекі, а з іншага боку гэта пагроза Мінску. Як год таму, калі Лукашенко пужаў вагнераўцамі, пужаў той, што там вагнераўцы пайдуць на экскурсію, што зрабілі Польша і краіна Балтыі. Яны сабраліся, сказалі, выціснулі ультыматум, што калі будуць працягвацца такія правакацыі, мы проста сінхронна зачынім мяжу. Ну, Лукашенко здаў назад, пачаў казаць пра тое, што там жартаваў, не трэба там мяне так успрымаць, і праз некалькі месяцаў пачаў палякам некалькі месяцаў іх заклікаць да сяброўства, перагарнуць старонку і давайце добрасуседскі дружыць і сябраваць. Так? І таму я думаю, што зараз разлік такі ж самы. Падняць стаўкі максімальна, каб Мінск здаў назад. То есть тут зараз такія двухбаковыя рытарычныя гульні, так. Ага. Але нельга выключаць, што аднойчы проста цярпенне лопне, так бы мовіць, скончыцца, і якая-небудзь краіна з нашых суседак цалкам зачыніць сваю мяжу. Гэта проста, я вось пішу ў гэтай калонцы на люстэрку, зараз яна выйдзе, што гэта гульня з агнём. Вы проста падліваеце як бы бензіна ў агонь і думаеце, што потым, калі вы там літр бензіна падлілі, то вам хопіць літра вады, каб яго заліць. Не хопіць. Сітуацыя не та. Вельмі абвастроннае пачуццё небяспекі і пагрозаў з усходу, і тут у Польшы, і ў Літве, і ў Латвіі. І гэтыя краіны, ім будзе патрабавацца нашмат больш выразныя дээскалацыйныя сігналы з Мінску, каб пачаць перагледжваць сваю палітыку, а не проста заявы Лукашэнкі ці часовае змяншэнне спробаў штурмаваць граніцу, мяжу ці затрыманні там некалькіх дзесяткаў мігрантаў пад Мінскам. То я, дарэчы, зазірнуў на тэлеграм-канал Люстэрка, пакуль што артыкула Артёма там няма, але раю, да, хутка будзе. У дадзенай сітуацыі атрымліваецца, вот нават калі закрыццё гэта будзе, ну ці стане это ударом для Лукашэнкі-то, для рэжыма? Не, ну калі гэта закрыццё закране і чыгуначны, і звычайны там транзіт тавараў, гандаль, канешне, стане, канешне. Это апошні такі ядзерны сцэнар. Мне не падаецца, што гэта зараз легальна зрабіць, што Польша, Літва і Латвія могуць гэта зрабіць аднабакова без рашэння еўразвязу. Таму я думаю, што калі гэта будзе там часова з боку адной з гэтых краін, бо гэтым чынам яны нашкодзяць таксама і іншым краінам, якія гандлююць з Азіяй па зямлі праз Беларусь, бо зараз беларускі як бы шлях — гэта адзіны гандлёвы шлях па зямлі.
і таму я не думаю што гэта адбудзецца так синхронна, але ну для Лукашэнкі гэта таксама будзе удар канешне, бо беларуская эканоміка яна экспартуе ўсё яшчэ экспартуе не толькі ў Расію, так ёсць як бы напэўна 10%, мне здаецца, экспарту які ідзе па зямлі на захад, усё яшчэ ёсць групы тавараў якія для гэтага для санкцый не пад санкцыямі, і я уласна кажучы не думаю што гэта ну толькі па Лукашэнку ударыць, так бо есть групы тавараў якія я не разумею як хтосьці у дэмакратычных сілах можа просто ў цвярозым розуме заклікаць да татальнай таварнай блакады Беларусі з захаду, бо гэта лекі, это дзіцячыя там тавары, тыя ж там я не ведаю падгузнікі, прабачце мяне як па-беларуску будзе, тыя ж там я не ведаю нейкія медыцынскае абсталяванне ці кампаненты да яго, якое не паступіць у Беларусь праз Расію, і там ежа, так таму заклікаць да гэтага да блакады татальнай таварнай, ну каб насаліць Лукашэнку, ну для яго это будзе удар, але гэта яшчэ будзе больш удар для тых беларусаў якія разлічваюць там на некаторыя заходнія лекі напрыклад, таму гэта будзе просто для ўсіх вельмі балючы удар. Для Лукашэнкі гэта таксама вельмі так ускладніць ягоныя адносіны з Кітаем, з іншымі азіяцкімі гульцамі, але наколькі гэта прымусіць яго мяняць палітыку, тут мне здаецца што стаўка Варшавы можа быць слушнай у тым сэнсе што пагрозы могуць быць больш як бы паспяховымі эфектыўнымі чым выкананне гэтых пагрозаў, так пакуль Лукашенко баіцца страціць гэты транзіт, ён больш прыслухоўваецца да гэтых аргументаў, калі яго сапраўды страціць, то хутчэй запусцяцца механізмы адаптацыі. Па-першае, сам Кітай і іншыя будуць адаптавацца і больш тавараў пускаць, больш гандлю у абыход Беларусі, і таму яны будуць менш ужо цаніць беларускі транзіт. Ну і сам Лукашенко будзе адаптавацца і там татальна пераключыцца на расійскія лагістычныя рашэнні, і просто, ну, мне здаецца, у гэтым сэнсе пакуль прынамсі пагроза эфектыўней. Артём, трошку здалёк. У мяне была размова просто ў звычайнай пабытовай сітуацыі з палякам мясцовым у Познані, дзе мы пачалі размаўляць пра тое, ці ведаюць палякі сёння тое, што адбываецца, простыя палякі шараговыя, тое, што адбываецца сёння ў Беларусі. І ён кажа, абсалютна не ведаюць. Я кажу, ну вот, напрыкладу, інфармацыя была на гэтым тыдні, там затрымалі, там 9 чалавек в адным месцы, у другім месцы. Ён кажа, гэтага нічога няма ў інфармацыйнай прасторы зусім. Тэма забітага памежніка ёсць, што адбываецца, якія затрыманні, якія рэпрэсіі, што там, абсалютна гэтага няма. З аднаго боку. Я б здзівіўся, калі пра гэта ведала бы большасць беларусаў. Калі шчыра, я думаю, толькі меншасць беларусаў ведае пра тое, што адбываецца. Да, на жаль, гэта так, это мы думаем, што там ўсе ж гэта ведаюць, усе гэта бачаць, але сацыялогія паказвае... Не сацыялогія, прагляды незалежных СМІ, прагляды навінаў пра рэпрэсіі. Гэта, мне здаецца, тут трэба быць шчырамі, што большасць беларусаў, асабліва ўнутры Беларусі, бывае, мне пераказвалі такія дыялогі шмат разоў. Калі, ну, там людзі з замежжа пытаюцца ў людзей унутры краіны, типа, ну, як вы там спраўляецеся, там затрыманні, побач з сабой затрыманні, там звальненні масавыя, а людзі просто я гэтага не бачу навінаў, і гэтага не адбываецца ў маім там непасрэдным коле сяброў, і таму як бы і не бачу гэтага, што мне за жахі мне распавядаеш. Такія выпадкі ёсць. Ну так, ёсць, але я хацеў больш так как бы глобальна да гэта падысці. Зараз, ну і прынцыпе, што зараз яна адбывалася і будзе адбывацца змена улады ва ўсіх краінах еўрапейскіх, ну на захадзе. Выбары ў Еўрапарламент, там прэзідэнцкія выбары ў ЗША, Брытанія, там паўсюль. То есть прыходзяць новыя людзі, новыя палітыкі, якія... Дональд Трамп асабліва, вельмі новы факт. Я да таго, што якія не перажылі разам з Беларусь, ну, то есть не былі ў інфармацыйнай павестцы 20-21 года. І зараз ізноўку мы чуем пра тое, што некага там беларуса не далі яму ВНЖ, таму што, маўляў, даець у Беларусь, там табе нічога не пагражае, у вас жа там усё нармальна. Гучаць такія словы ў пэўных еўрапейскіх краінах. Ці не сведчанне гэта таго, што вось такая змена, яна прывядзе да таго, што у Еўропе больш будзе палітыкаў, якія скажуць, ну так можа быць паспрабуем там вот перагарнуць старонку, наладзіць адносіны,
Ну, праблема, якую апісваеце рэальна, але яна звязана не толькі з выбарамі, бо на выбарах пераадбіраецца звычайна верхушка, так, і гэтая верхушка яна не адмініструе штодзённа беларускую палітыку. Беларуская палітыка адмініструецца дыпламатамі, якімі там шараговымі ўрадоўцамі, якія змяняюцца самі па прынцыпах ратацыі, і гэта ўжо адбываецца ці адбылося ў шмат якіх выпадках. Я ведаю шмат дыпламатаў акрэдытаваных нават у Беларусі, не тое што казаць акрэдытаваных па Беларусі, якія працуюць з Беларусю там з замежжа, якія не бачылі 20-й год сваімі вачымі, якія прыйшлі там 21-22 годзе. І так, і іх погляды натуральным чынам бывае, што адрозніваюцца ад тых, хто сваімі вачымі бачыў 20-й год. Гэта ёсць. З палітыкамі, напэўна, тое ж самае, і гэта праблема для Ціханаўскай, для іншых міжнародных гульцоў сярод беларускіх дэмакратычных сілаў, бо трэба выбудоўваць адносіны як бы спачатку, з сітуацыі, калі чалавек не бачыў, як ты сюды прыйшоў, да? Чаго ты тут з'явілася Ціханаўская, да? Таму, канешне, гэта выклік, але для беларускай палітыкі тут зноў-такі гэта не прыводзіць да прынцыповай змены палітыкі, таму што мы упіраемся ўсё ж такі ў прынцыповае неразуменне заходніх элітаў, а што Лукашенко можа ім прапанаваць? Ну, то бок, яны б, можа, ужо былі б і нават без ратацыі сваёй сваіх краінах неяк перагарнуць старонку ці пайсці на нейкія больш гнуткія варыянты размовы з Мінскам. Але пра што? Дзеля чаго? Лукашенко 10 год таму як бы змог у пэўным сэнсе ухапіць гэты тренд на пасярэдніцтва, медыяцыю ў расійска-украінскім канфлікце. Да? Што ён зараз можа прапанаваць? Ён можа прапаноўваць там неяк мадэраваць як памер міграцыйнага крызісу. Ну, гэта не настолькі важна, і гэта важна асабліва для тых краінаў, якія не асабліва як бы схільныя да дыалогу з Мінскам першапачаткова, як Польша, Літва. Вось, таму што ён можа прапанаваць Францыі, што ён можа прапанаваць Англіі, што ён можа прапанаваць Амерыцы, што ён можа прапанаваць тым вялікім гульцам, каб яны сталі больш яго цэніць, чым яны яго там апошнія гады ігнаравалі. Таму вось у гэтым праблема. Лукашенко губляе сваю суб'ектнасць імкліва, як бы ўжо не першы год, і спробы прадэманстраваць, што не-не, у нас там ось ракеты ўжо не ляцяць там пару гадоў з Беларусі, і мы там неяк, не ведаю, што яшчэ яны могуць сказаць, што яны робяць. Мы ніколі нікому не пагражалі. Мы нікому не пагражаем, палітвязняў стала менш, бо яны проста сканчаюць свае там тэрміны і гэтак далей. Ну, гэта проста нікога ні ў чым не пераканае, бо людзям такога ўзроўню проста Беларусь перастала быць цікава, і ён не разумее, чым іх зацікавіць. Так? І гэта галоўная праблема. Калі б ён знайшоў, Лукашенко знайшоў, чым зацікавіць эліты гэтых краінаў, як ён зрабіў тады, у 2015 годзе, ну, магчыма, так, ратацыя паўплывала на большую гнуткасць. А пакуль ён не мае гэтых магчымасцяў, тут можа 10 разоў змяніцца ўлада ў Вашынгтоне, ці ў Лондоне, ці ў Брусэлі. Асабліва я не бачу нішы для размовы, проста павесткі для размовы. Здавалася б, у такой сітуацыі, ну, пасядзі ты ціхонечка, перасядзі гэта там, спыні гэты крызіс на мяжы, а тут мало того, што і крызіс працягваецца, ну, крызіс, конечно, з 21-м годам не параўнаць, але ўсё адно, а з другого боку выходзіць Хрэнін, который заяўляе: мы тут ядерная зброя у нас на пагатове, мы готовы яе прымяніць. Вот на халеры гэта вот. Ну, таму што Захад это не адзін з суразмоўцы, які есть у Мінска. Ён же не толькі з Захадам размаўляе, ён же яго Захад у ягоным жыцці гэта не 70% увагі займае. Яму трэба з Расіяй размаўляць. І такія як бы пагрозы, і увогуле такая пагрозлівая рыторыка, палітыка і імкненне быць нават, ну, часамі больш рускімі, чым рускія. Гэта праца з расійскім суразмоўцам, гэта праца з расійскім адрасатам і спроба пераканаць Пуціна, што тут захоўваецца максімальна лаяльны саюзнік, якому трэба, ну, час ад часу плаціць. А таму я б не спісваў усе як бы эскалацыйныя сігналы, якія мы чуем з Мінску, абавязкова на некае там жаданне кагосьці на штосьці справакаваць. Не, я думаю, што большасць гэтых заяваў, асабліва вайсковым кіраўніцтвам, асабліва людзьмі кшталту там новага главы генштаба, яны робяцца дзеля ўсходніх братушак.
Да, дарэчы, яшчэ раз нагадаю про выдатную YouTube каналы праграму гадзіннічак цікае, тому что там, да прыкладу, апошнія праграмы две як мінімум уздымаецца цікавая тэма. Хто ж усё ж таки пойдзе на выборы 2030 года в якасці кандыдатаў 35 Рыгор Астапеня ці Артём Шрайбман? Ну, гэта яшчэ далёка. Мы на эту тэму яшчэ паговорым, можа быть, там пазней трошечку. А 25 год, вот як тебе бачыцца? 25 год, ну калі мы просто механістычна працягваем у будучую сённяшнія тренды, то ён мне бачыцца прыблізна так же, як кампанія 24 года парламенцкая, але з Лукашенко ў бюлетэнях. Ну то бок нулявая талерантнасць да апазіцыі, да альтэрнатывы, нават на стадыі вылучэння кандыдатаў. Магчыма, яны папросяць кагосьці кшталту чэрачня пагуляць у альтэрнатыву ў бюлетэнях, але гэта будзе ўзровень альтэрнатывы нават не параўнальны з тым, што яму дазвалялася ў 2020 годзе. Ну, ён уже рэбрэндинг там зрабіў сабе. Ну я не ўпэўнены, што менавіта Сергей будзе вылучацца, можа там Васкрасенскага папросяць і там Канапацкую. Ну там ёсць людзі, якіх можна як бы побач з Гайдукевічам паставіць у бюлетэнь. А можа нават і гэтага не будуць рабіць, бо калі мы глядзім на 24 год, на выбары, якія прайшлі ў палатку, то тут не было нават такога, нават не было дазволена такой ступені дысананса ў бюлетэнях, бо нават там абсалютна вегетарыянскі Зміцер Кучук не быў зарэгістраваны, быў арыштаваны пасля выбараў. Я ведаю, што людзі, якія там таемна збіраліся, нікаму не кажучы, зарэгістраваць хаця б з былой партыйнай апазіцыі, так, якія яшчэ засталіся ў Беларусі, зарэгістравацца ў асабістай якасці проста ініцыятыўныя групы, нават ім падмаўлялі ўсім. Таму пакуль улада не дэманструе ніякай там гатоўнасці да эксперыментаў, ну, прагноз такі ж, так, але мы жывем у часы, калі за паўгады, за год шмат што можа змяніцца. А можа Лукашенко пабачыць нейкі сэнс у большых эксперыментах і больше не эксперыментам, а ў большай колькасці дэкарацый у сваім гэтым спектакле, так, ён захоча чамусьці туды ўключыць людзей кшталту, я не ведаю там. Ну, я не кажу про Андрэя Дмітрова, я думаю, у яго ёсць сумленне, але там, не ведаю, Анну Канапацкую, якую ён можа прымусіць туды пайсці, так. Таму паглядзім. Пакуль нічога не ўказвае на нешта акрамя туркменска паўночна-карэйскага сцэнару. Ці ёсць патрэба дэмсілам неяк рэагаваць на гэта? Патрэба ёсць, шляхоў не бачу, калі шчыра. Патрэба ёсць, таму што натуральна міжнародныя партнёры гэтага чакаюць, бо калі яны ніяк не рэагуюць на ўсё ж такі ўсё яшчэ падзею, якая ўспрымаецца як падзея па традыцыі, то ўзнікае пытанне, наколькі яны ўсё яшчэ палітычны гулец. Я асабіста не лічу, што яны яшчэ палітычны гулец. Я лічу, што яны зараз больш дыпламатычны гулец. Адвакаты іншай Беларусі ў свеце, так? Але яны ўсё яшчэ лічаць сябе па інерцыі палітычнымі суб'ектамі, і некаторыя іх партнёры таксама лічаць іх палітычнымі суб'ектамі і чакаюць ад іх палітычнага дзеяння ўнутры Беларусі. Я недастаткова крэатыўны, каб пабачыць, якія мажлівасці для такога палітычнага дзеяння ўнутры Беларусі захаваліся. Просто не бачу. І прыклад Дмітра Кучука нам гэта вельмі яскрава прадэманстраваў. Нават калі ты просто вылучаешься па ўсім правілах і законах, якія там дзейнічаюць зараз у Беларусі, цябе ўсё адно пасадзяць. Як інакш, акрамя некай камунікацыйнай стратэгіі выкарыстаць беларускія выбары, так бы мовіць, выбарчую кампанію, я не ведаю. А камунікацыйная стратэгія гэта што? Гэта там новы ядзька-гаспадар бот у Фейсбуку, дзе ты будзеш просто распавядаць, якія ў Лукашэнкі няшчасныя выбары на 30-м годзе яго кіравання. Сюрпрыз. Так, ну, каго-то гэта у чым пераканае, пытанне для мяне вялікае, але пабачым, праз месяц, мне здаецца, там у апазіцыі канферэнцыя свая, так, у Вільні, праз месяц і тыдзень. Яны мусяць там нешта прадставіць па 25-м годзе, і я буду вельмі здзіўлены, калі гэта будзе нешта больш за камунікацыйную піар-стратэгію про тое, як мы у соты раз дэлегітымізуем лукашэнкаўскія выбары. Ну што ж, паглядзім, шмат пытанняў ёсць да Артёма, але гляжу уже на гадзіннік паглядае, таму будзем адпускаць. Дзякуй вялікі, Артём, спадзяюся, што у бліжэйшы час завітаеш ізноўку, а не праз паўгады. Таму яшчэ раз подписывайтеся на телеграм-канал Артёма Шрайбмана, чытайце яго паўсюль, дзе толькі можна, таму што нават не магу назваць, ну, кроме люстэрка, дзе ён і піша свае артыкулы і выставляе сваё відэо з адказамі на пытанне, але шмат яшчэ дзе таксама ёсць яго артыкулы, там той же самы Карнегі, іншыя. Так што глядзіце, шукайце, чытайце,
часики цікаюць. Ну і Еўрарада YouTube канал абавязкова для подписки, каб не пропусціць наступны візіт Артёма у студыю Еўрарады. До сустрэчы, жыве Беларусь. Жыве вечна.